Праблемны аб'ект па вуліцы 17 верасня даўно пад пільнай увагай брэсцкай пракуратуры і іншых зацікаўленых устаноў. Ён абмежаваны для доступу, але гэта, мяркуючы па убачаным, не перашкаджае пранікненню сюды людзей. Прыклад сам знайшоў здымачную групу. Навакол дзверы і вокны, якія выйшлі з ладу, рэшткі шкла, жалеза і іншае небяспечнае смецце. Побач сляды пікніка з гарачыльнымі напоямі і, дарэчы, самі героі свята. Паводле слоў жыхароў бліжэйшых дамоў на тэрыторыі закінутага будынка, нягледзячы на забарону, збіраюцца кампаніі людзей без дакладнага месца жыхарства, а яшчэ гуляюць дзеці. Ну, а бывает такое, что дети вот приходят сюда вот играть на эту территорию? Да, конечно, велосипеды гуляют. У нас здесь соседи, много детей у нас тут. И велосипеды мы тут гуляем, и на этих, Им на же, конечно, досках. опасно на таких местах. Ну, конечно, конечно. И что, предупреждаете, чтобы они не игрались там, да? Ну, да. Небяспечных для дзіцячых гуляў месцаў мы знайшлі нямала. Сустрэліся стыхійныя звалкі, закінутыя тэрыторыі, на якія даўно не звяртаюць увагі, на жаль, да крытычнага моманту. В преддверии летних каникул прокуратурой города Бреста проведена проверка соблюдения законодательства, направленного на обеспечение безопасности жизни и здоровья детей. В ходе проведения проверки выявлены факты ненадлежащего содержания собственниками владельцев ветхих жилых домов. По результатам указанных проверочных мероприятий прокуратурой города Бреста было внесено представление в Брестский горисполком, которым было потребовано устранить выявленные недостатки. Необходимо отметить, что прокуратура на постоянной основе мониторит, в том числе сведения в средствах массовой информации, а также социальные сети, где имеются публикации о указанных потенциально опасных объектах либо содержании детских игровых площадках в ненадлежащих состояниях. Ни одна публикация не остается без внимания. Часта гульні ў адважных герояў прыцягваюць дзяцей значна больш, чым чытанне кніг пра іх. Жаданне спазнання і цікавасць прыводзяць на закінутыя аб'екты. Папярэдзіць бяду можна, тут важна роля бацькоў. Растлумачыць, чаму небяспечныя такія будынкі ці будаўнічыя пляцоўкі. Ажыццявіўшы маніторынг дзіцячых гульнявых пляцовак, мы пераканаліся, што за бядой далёка хадзіць не трэба. І пляцоўкі ў дварах некаторых дамоў не выклікаюць даверу. Ответственность за надлежащее состояние дворовых территорий, а также расположенного на нем детского игрового оборудования лежит полностью на жилищно-эксплуатационных службах, в том числе на организации застройщиков. То есть, соответственно, жилищно-эксплуатационные службы должны сохранять имущество в надлежащем состоянии. Неналежны стан гульнявых комплексаў, размешчаных на тэрыторыях шматкватэрных забудоў, актуальны. За 2019 год у Брэсце па гэтай прычыне было траўмавана 7 дзяцей, у 2020 ужо 5. Здесь качели нет, сломана. Горка тоже такая в аварийном состоянии. Если бы была хорошая, то, конечно, здесь ближе, когда жарко, ближе возле дома было бы. Хожу на ту дальнюю площадку, бывает с мамой, с бабушкой. Потому что здесь не очень интересно. Да. Небяспечныя горкі, ненадзейныя і няўстойлівыя арэлі, зламаныя крамкі. І гэта далёка не ўсе з парушаных патрабаванняў да бяспекі дзіцячых пляцовак. К детским качелям это техническая укрепленность, чтобы они были укреплены в землю, хорошо, не торчали какие-то железные детали, штыри, которые впоследствии могут причинить телесные повреждения ребенку. Актыўныя гульні на свежым паветры могуць скончыцца трагедыяй, калі своечасова не папярэдзіць дзяцей пра тое, дзе ўтойваецца бяда. А дарослым варта ўсведамляць, гэта іх адказнасць, бяспека дзяцей. Софія Беражная, Алексей Рыбкін, тэлерадыёкампанія «Брэст».